Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем наши стрымы са студыі Еўрарадыё «Пачэснае права» адкрыць гэты новы год сваімі экспертнымі ацэнкамі ў першы эфірны дзень нашего выйсця да наших гледачоў і слухачоў мае выбітны эксперт, аналітык, эксперт Украінскага інстытута будучыні Ігор Тышкевич. Добрый день, спадар Ігор. Вітаю. Ну, конечно, такое представление, но я б отдал належное и пану Зміцеру Лукашуку, який не дае спокойно отпочивать и святкаваць, и нагадывая, что, кстати, нехорошо покидать без уваги просьбы Еврорадио, тому право, я думаю, что трэба поделить, и адпаведна все плюшки за то, что гэты эфир адбыўся, так само поделить на двоих. Ну, не ведаю тут права ці не, калі з іншага боку не даю вам спакою сваімі просьбамі аб эфірах і ацэнках экспертных. Тым не менш, Ігор, давайте, можа быць, сапраўды, паколькі не атрымалася знайсці мне вольную хвілінку вашага часу перад Новым годам напрыканцы года мінулага, таму ўсё ж таки, як бы вы ацэнілі, што сябе уяўляе Беларусь по заканчэнні 21 года? Ну, збольшага тое ж самае, чым яна была і раней, таму што сама Беларусь і з пункту гледжання механізму прыняцця рашэнняў, з пункту гледжання правячых эліт балансу сілаў мала што змянілася. І з аднаго боку гэта можна паставіць у плюс атачэнне Лукашенко, яны ўтрымаліся, да, мала што змянілася, а з іншага боку можна паставіць і ў мінус, таму што калі глядзець на перадумовы палітычнага крызісу і змены ў беларускім грамадстве, змену структуры беларускага бізнеса, то цяперашняе кола асобаў альбо групы, якія знаходзяцца пры ўладзе, яны так і не знайшлі падыходаў да розных групаў грамадстве, таму адпаведна яны моцна не пашырылі сваю базу падтрымкі. Таму перадумовы палітычнага крызіса застаюцца. Гэта тое самае, што было з 2018 года, што спрычыніла актыўны выхад у 2020, калі пачаліся праблемы, пачынаючы ад ковіда. І гэта тое, што будзе, у прынцыпе, задаваць рамкі развіцця далейшых падзеяў і што прымушае альбо падштурхоўвае беларускую сістэму да пэўных зменаў, таму што нават тое, што задумалі з гэтым рэферэндумам, гэта толькі нават не першы крок, это яшчэ першы паловы крок. Вы ўсё ж таки не выключаеце, што сістэма будзе мяняцца, прычым мяняцца, як там Лукашенко сказаў, вы хацелі перамен, я вам дам перамен, то есть у нейкі там пазітыўны бок. Но пытанне, што рабіць, што казаць пазітыўным і негатыўным. Я пазбегаў эмацыйных ацэнак. Сістэма яна ўжо мяняецца, таму што вяртанне да умовы камунікацыі, умовы прыняцця рашэнняў, умовы існавання значнай часткі грамадства і тых людзей, якія маюць уладныя паўнамоцтвы, вяртанне да ўзору 19 года ўжо немагчымае. Гэта усведамляюць і сам Лукашенко, няхай і з болем, і з цяжкасцю. Гэта усведамляюць тых, які вакол яго. Перадумоваў базавых супярэчнасцяў і такіх супрацьлеглых накірункаў у пошуку арыенціраў для развіцця як у часткі беларускага бізнесу, беларускім грамадстве, у гарадскім сярэднім класе і у сапорты Лукашенко, гэтай перадумовы не зніклі, і адпаведна такая сістэма альбо развальваецца, або відазмяняецца. І казаць там у добры ці кепскі бок, гэта падманваць сабе, таму што гэта эмацыйныя ацэнкі. Таму што сістэма мяняецца ўжо цяпер. Цяпер першы паўкрокі гэта будзе спроба старых правячых элітаў захаваць сваё палажэнне, магчыма пераразмеркаваць сферы ўплыву між рознымі маленькімі групамі унутры гэтай вялікай
групы, якая знаходіцца каля Лукашэнкі, але пры гэтым не дзеліцца ўладай ні з кім іншым, тому что калі мы можна глядзець унутры беларускіх элітаў там прота групы ўплыву там 5 ці 6, то одна справа дзеліць Рэспубліку Беларусь на 5 ці 6 кавалкаў, другая справа дзеліць там на 6, 7 ці 8. На 5 і 6 натуральна гэта больш прыемна, тому што табе больш застаецца. Але гэта першая спроба, яна не задавальняе нікога, яна натуральна не задавальняе тых, хто выходзіў на пратэсты, тых, хто чакае зменаў у бок напэўнага больш вольнага бізнесу або больш дэмакратызацыя, або яшчэ чагосьці, таму што зараз, на жаль, няма з іншага боку, вот з боку апанента Лукашенка, уцямнага уяўлення, а што мы хочам. Ёсць просто некалькі такіх вот, у кожнага свая ісціна, сваё бачанне будучыні, ну окей. Таму, але змены, якія зацеялі з гэтым рэферэндумам, яны не адпавядаюць чаканням, вось гэтым багатай колькасці чаканняў апаненту, але з іншага боку яны не адпавядаюць і нават тым, хто сёння знаходзіцца пры ўладзе у поўную меру. Таму тое, што цяпер, гэта толькі першы паўкрокі. І далей будзе працягвацца пытанне, з якой хуткасцю, пытанне колькі этапаў. Ад чаго будзе залежыць гэтая хуткасць? Хуткасць будзе залежаць, па-першае, ад таго, наколькі фармуюць якраз такі вобраз, што мы хочам атрымаць у будучыні самі групы элітаў, я маю на ўвазе як праўладных, так і апазіцыйных, таму што станам на сёння ёсць дзве абсалютна тупіковыя тэзавыя канструкцыі. Першая, гэта умоўна кажа, государство гэта я, Александр Григорьевич Лукашенко і ягоныя паплечнікі, і мы мусім захаваць тое, што, маўляў, мы адбудавалі. І апеляванне да абсалютна замшэлых тэзаў, кшталту не галадаем, гэта ўжо добра. Даруйце, калі ласка, апошні голад у Еўропе, гэта быў 30-е гады, і ён быў спрычынены камуністамі. Таму гэта ўжо не заходзіць для тых людзей, якія больш-менш паспяховыя, якія адчуваюць, што такое новая эканоміка. Таму гэты пасыл он тупіковы, гэта просто спроба цэментаваць сітуацыю. З іншага боку, ёсць не менш тупіковы пасыл, што давайте Лукашенко сыдзе, зменім дыктатара, сінепалага, як заўгодна можна называць, і стане нам усім добра. Европа нам паможа. Я прашу прабачэння, вось гэта апеляцыя да такіх тэзаў, яна больш падобна тых, хто чытаў Ільфа і Петрова, «Золотой теленок», 12 крэслаў, з 12 стульев Европа вам паможа. Гэта не менш тупіковы варыянт. Бачанне будучыні, бачанне, а што мы будзем рабіць, таму што ўлада гэта толькі механізм, гэта сродак, гэта інструмент для таго, каб змяніць на штосьці. Вось гэтага пакуль няма. Таму першае, гэта будзе залежыць ад таго, калі з'явіцца у той ці іншай групе больш-менш ясная, прычым тут можа быць не адна канцэпцыя, гэта могуць быць канкуруючыя канцэпцыі. Бачанне, што мы будуем, раз. Другое, гэта знешнія фактары, паколькі беларуская эканоміка, она экспартна арыентаваная, гэта наколькі адкрытыя знешнія рынкі, якія ёсць знешнія партнеры, і якія адносіны між ключавымі геапалітычнымі гульцамі. І трэцяе, гэта наколькі будзе, гэта ўжо вытворна ад першых двух, наколькі будуць фармавацца у тым ліку механізмы данесення інфармацыі, механізмы камунікацыі, механізм прыняцця рашэнняў з абодвух бакоў, наколькі яны будуць ахопліваць патэнцыйна актыўных грамадзянаў з рознымі перакананнямі. Ігор, вы ўжо скажем так, не першы раз, а можа уже тут, я не ведаю, цягам мінулага года дакладна не один раз казалі про тое, что выказывалі прэтэнзію, скажем, апанентам Лукашэнкі, что у іх няма, вот як вы зараз сказали, гэтага уцямнага уяўлення і бачання будучыні. Што яны павінны, на ваш погляд, зрабіць? Распрацаваць нейкія там, я не ведаю, праграмы рэформ эканомікі, там скласці спіс ценевога ўраду, знешнюю палітыку прапісаць, як будзе там. Вот што гэта павінен быць пакет дакументаў ці што? Прынамсі, гэта для кожнай групы ёсць свои отказы, потому что натурально, что детальная там программа экономічного ператварення на залежыць ад стартавых умоў, ад тых ресурсаў, які ты маеш, у тым ліку ресурсаў уладных. Таму адразу казаць, што вот мы будем рабіць покрокава, гэта было б смешна. Але умоўна кажаш, окей, у нас ёсць адказ, у нас нават з пункту гледжання канстытуцыйных прынцыпаў, у нас дзяржаву мы будем рабіць прэзідэнцкай,
президентско-парламентской, парламентской-президентской ці парламентской. Раз. Ці ёсць у нас адказ про геопалітычную будучыню Беларусі, потому что казка, что беларуская рэвалюцыя па-за геопалітыкай, но я прашу прабачэння, Беларусь зараз яна ўжо з'яўляецца прынамсі пунктам абмеркавання некалькіх іншых дзяржаваў, і калі далей вот так вот заплюшваць вочки, а это не про меня, и мы хорошие, то в такім выпадку вырашаць будуць за цябе. І наіўна спадзявацца, што лідар суседняй дзяржавы будзе думаць, а як там будуць жыць беларусы, тому што любы палітык сваёй дзяржавы першы мае быць патрыётам уласнай дзяржавы. Таму адпаведна кіраўніцтва Польшы будзе думаць пра карысць для Польшы, кіраўніцтва Літвы пра карысць для Літвы, кіраўніцтва Злучаных Штатаў Амерыкі для карысць і перспектывы для ЗША, кіраўніцтва Китаю адпаведна для Китаю, Расіі для Расіі. І калі няма хаця б тэзу пазіцыянавання, якім чынам мы будзем пазіцыянавацца ў будучым, як мы будзем праводзіць сваю палітыку, як мы будзем камунікаваць, ну, у такім выпадку вырашаць будуць за нас, і тут незалежна ад таго, апаненты Лукашенко ці гэта Лукашенко, і будуць просто даводзіць, што мусіць зрабіць вось гэтыя наіўныя цудоўныя беларусікі, якія маюць выканаць твои пажаданні. Калі ёсць пэўны контуры, дзе наша пазіцыя, тады гэта ўжо падстава для абмеркавання, падстава для дыскусій і у тым ліку падстава для выбудовы палітыкі. Наступнае пытанне вельмі простае. Окей, эканоміка. І тут пытанне не толькі санкцый. Вот ёсць багата закідаў, што багатая хто з беларускага бізнесу, яны не выступілі актыўна на баку пратэстаў і так далей. Окей. Можна захапляцца IT-бізнесам, при тым, што для IT-прадпрымальнікаў рэлакацыя – гэта рэч лёгкая, таму што ключавы капітал – гэта людзі. Але нават калі мы паглядзім на статыстыку ПВТ, таксама поўнай рэлакацыі там бізнесу, які незадаволены умовамі Беларусі, няма, таму што ёсць падатковы рэжым, ёсць багата чаго іншага і багата чыннікаў, які трымаюць на месцы. Цудоўна, сельская гаспадарка. Калі у тебе ў арендзе, допустим, там 100-200 тысяч ворыўнай зямлі, куды ты з'едзеш? Калі у тебе фізічны цэх у Беларусі, куды ты з'едзеш? Калі у тебе механізм распрацоўкі, куды ты з'едзеш? У Беларусі ёсць старая савецкая эканоміка, часто густа неэфектыўная. Ёсць эфектыўная частка прыватнага бізнесу, у тым ліку тэхналагічна насычаных. Ёсць рэжым агульнага падаткаабкладання, ёсць рэжым вольных эканамічных зонаў. Окей, дзе адказ? Які будзе рэжым гэтага хаця б падаткаабкладання або хаця б механізму? Наступнае пытанне. Мы гаворым пра рэформу мясцовага самакіравання. Окей. Можна казаць, там, як мы будзем крэмзаць раёны, ці не раён, называць воласць, ці не воласць, мясцовага савета будзем называць сем'ямі ці соймікамі. Але пытанне не ў гэтым. Пытанне ў тым, першае, дзе аналіз, якія бюджэтныя рэсурсы ёсць зараз патэнцыйна ў мясцовага самакіравання, якім чынам будзе адбывацца бюджэтны працэс, гэта азначае, бюджэт будзе выбудоўвацца знізу ад надыходжання падатковых на месцы, ці спускацца зверху. Якія паўнамоцтвы, якое раздзяленне у тым ліку сфер адказнасці. Просто адказ на кожны з гэтых вот блокаў, хаця б тэзавы, хаця б контурны, гэта патэнцыйна пашырэнне кола прыхільнікаў. Таму што ён можа знайсці як супраціўнікаў, так і тых, каму гэта спадабаецца. І гэта азначае напрацоўка балаў падтрымкі на будучыню. Калі ты гэтага не кажаш, а кажаш, што все будзе просто добра, на тебе глядзяць, ну, мягко кажучи, як на неадекватнага чалавека. У лепшым выпадку просто як на дзіцёнка. Атрымліваецца, што, ну, вот вы думаете, там, зараз у беларусаў адказ на пытанне, там, выходзіць, не выходзіць, пратэставаць, не пратэставаць, неяк выказваць сваё пратэснае меркаванне, увогуле там быць прыхільнікам пераменаў ці не, залежыць ад таго, ёсць адказ на вось гэтыя пералічаныя пытанні у умоўнага офіса ці штаба, ці няма? Не, яшчэ раз. Выходзіць за што? Прыхільнікаў пераменаў якіх? Вот лукашэнкаўскі рэферэндум з усебеларускім народным сходам, гэта таксама перамены. Мы вяртаемся до першае пытанне, што ёсць добра, што ёсць кепска. Калі просто выходзіць дзеля того, каб выйсці, перамену дзеля слова перамены, ну, гэта, мягка кажучы, неразумна, гэта нерацыянальна. Я б сказаў, што гэта глупа. Іншая справа, што калі ёсць пэўны контур, вот мне бы хацелось, каб было так, і от бачанне, хаця б тэзавае. Мне бы хацелось, каб не кралі. Мне бы хотелось, каб былі нізкія падаткі. Мне бы хотелось, каб
умоўна кажучы, можна было свабодна вандраваць. Мне бы хацелось, каб можна было кантраляваць. У нас перарвалася сувязь, спадзяюся, што зараз вернецца. Ну, спадзяюся, што Ігор Тышкевич подключыцца, перападключыцца, і мы зможам ізноўку працягнуць нашае абмеркаванне. Зараз будзем бачыць. Ну што ж, я пакуль што зачытаю каментары, якія тут ёсць. Так, ну, даволі так крытычна, скажем, ставяцца да словаў Ігора Тышкевича. Тышкевич, як заўсёды, давайте не будем вяртаць верхавенства закона і вяртанне магчымасці людзям самім вырашаць свой шлях, і будем гэта перакладаць на Ціхановскую, якая яна там разруліць у Літве. Так, ну, гэта такое пытанне. Тым не менш, так, што у нас яшчэ? Так, Ігор вярнуўся да нас. Ігор. Вітаю яшчэ раз. Я прошу прабачэння, некія дзіўныя, скажем так, праблемы з сувязью. Выбіла з інтэрнэта. Ну, бывае. Ігор, давайте, можа быць, крыху адыдзем ад гэтых. Я таксама, дарэчы, ўсё ж таки прыхільнік таго, каб, ну, каб усе вот гэтыя адказы на гэтыя пытанні у тых, хто, ну, скажем так, прэтэндуе на роль лідараў, былі. Праўда, у мяне ёсць скепсіс, што яны там, можа быць, зараз так ужо менавіта цяпер патрэбныя пэўным людзям унутры Беларусі, але, можа быць, вы і правы, можа быць, сапраўды патрэбныя, каб прыняць рашэнне, за каго, за што яны. Вельмі важна, вот, сорі, перабіў одна ремарка. Про гэта я багата разоў паўтарусь яшчэ раз. Адрозненне палітычнай камунікацыі ад бізнес-камунікацыі альбо камунікацыі грамадскай арганізацыі з пункту гледжання ідэяў і ноу-хау. У бізнесе, калі ты маеш некую ідэю, і калі яна толькі твая, калі ты закрыў за 7 пячаткамі, гэта твая канкурентная перавага, тады ты атрымаеш болей балаў. Тое ж самае ў грамадскім сектары у канкурэнцыі за грантавыя сродкі. Калі у цябе ёсць некая унікальная ідэя, то, адпаведна, вельмі вялікая верагоднасць, што ты атрымаеш пад яе грошы. У палітыцы, наадварот, пытанне ізноў-такі прыярытэту. Мы хочам змену ў Беларусі, ці мы хочам атрымаць рычагі ўлады. Просто, вот як улада, як самамыт. І калі мы хочам змену, то па вялікім рахунку у выйгрышы той, хто пачынае гэтыя тэзы закідваць у абмеркаванне. Таму што, па-першае, яны гуляюць, частку з іх адкідаюць, ты просто адразу бачыш, што заходзіць, што не заходзіць, чым далей ісці да людзей. Але гэтыя тэзы пападаюць да тых, каго называюць decision makers, або стейкхолдеры, там, як заўгодна. Да тых, хто прымае рашэнне, або удзельнічае ў прыняцці рашэння, раз. Другое, калі гэтыя тэзы з'яўляюцца, то твой апанент, он вымушаны будзе на іх альбо адказваць, альбо рабіць свае контртэзы. І гэта таксама прыводзіць да зменаў сітуацыі. Гэта таксама прыводзіць да таго, што сама сістэма мяняецца. Так, это, на жаль, не хуткі працэс. Але, апроч таго, ігнараванне такіх тэзаў, вот, умоўна кажучы, ёсць прапановы, ёсць просьбы, ёсць патрабаванні. Вот, пастаянна іх ігнараванне, яно якраз таки прыводзіць да росту пратэсных настрояў і пратэснай актыўнасці ў перспектыве. Таму гэта у тым ліку пытанне выжывання апанентаў Лукашенка, вот, новых, які з'явіліся пасля 2020 году, як палітычных актараў. Калі яны хочуць просто ператварыцца ў грамадскія арганізацыі, жывуць на гранту, ну без праблем, тады гэтага не трэба. Тады на гэта все можна забыць, можна просто ездзіць, казаць, што мы цудоўныя, нас трэба пашкадаваць, нам трэба спачуваць, з намі трэба салідарызавацца, але гэта грамадская ў такім выпадку дзейнасці. І гэта пытанне якраз такі выбару, які трэба рабіць у 22 годзе, таму што такі ж самы выбар будзе і ў Лукашэнкі, што рабіць далей, бо окей, ён стабілізаваўся, але новых ідэяў не мае, старая сістэма працаваць не будзе, нават пасля рэферэндуму. Гэты выбар і перад Лукашэнкай, гэты выбар і перад ягонымі апанентамі.
Ну, будем спадзявацца сапраўды, што выбор будзе гэты зроблены, бо у любым выпадку я лічу, што толькі на карысць будзе, калі адказы гэтыя у апанентаў рэжыма будуць. Дарэчы, калі вы прыгадалі рэферэндум і што гэта вот як першыя паўкрокі на шляху змены сістэмы, я не адзін раз чуў такіх спадзяванні, скажем так, што пасля рэферэндуму пачнуць пакрысе адкручваць гайкі, можа быць, рэпрэсіі сцішуцца. Ці варта на это разлічваць? Просто пасля рэферэндуму, што адразу адсечка пачнецца, не. Просто рэферэндум, чаму он такі важны для Лукашэнкі і яго атачэння? Гэта спроба аднавіць параметры легітымнасці. Вот атрымаць, умоўна кажучы, некія лічбачкі, быццам бы падтрымкі прапановы прэзідэнта, якія зафіксаваны ў пратаколах. Верыць гэта пратаколам ці не верыць, гэта ўжо справа там 10-я. Але пытанне, вот такая эрзац электаральная кампанія, гэта ў любой дзяржаве, гэта спроба уладных элітаў аднавіць параметры легітымнасці. Таму для Лукашэнкі гэта вельмі важна. З пункту гледжання ўнутранага працэса, нават гульні на сваіх прыхільнікаў і на тых, хто нейтральных, я іх называю балота, камусь не падабаецца, хтось называю просто палітычна пасіўнымі, окей, як заўгодна. Але гэта спроба гульні на значную частку грамадства. Наступнае, гэта спроба пераламаць негатыўнае чаканне, што вось, маўляў, некі перамены з'явіліся, і зараз далей будзе, ну, як вы сказалі, што можа быць будзе палёгка, можа быць будуць нейкія наступныя змены, просто пераламаць негатыўнае чаканне ў галаве. І трэцяе вельмі важнае, гэта гульня на знешняе поле. Таму што сёння беларускія ўлады і то ж самае палітычнае кіраўніцтва Еўрапейскага Саюза, кіраўніцтва Злучаных Штатаў Амерыкі знаходзіцца фактычна ў спіралі эскалацыі. Гэта азначае, што ні адзін, ні другі бок ён не можа сабе дазволіць даць задніх, нават каб хацеў. Таму што з боку еўрапейскіх палітыкаў, ну окей, у Беларусі рэпрэсіях былі такі ёсць, палітычныя вязні былі такі ёсць, чаму мусіць, напрыклад, або змяншацца санкцыі, або ставіцца на паузу, чаму трэба размаўляць з Лукашэнка, незразумела. З боку беларускай сістэмы, якая аўтакратычна пірамідальная па сваёй сутнасці, таксама немагчыма паддацца в умовах крызіса ціску і сказаць, што окей, мы адступаем. Таму што ў такім выпадку узнікае рызык змяншэння лаяльнасці якраз такі сярэдніх узроўняў піраміды. Ну, як у мульціку пра Маўглі, Акела прамахнуўся. Вот Акела прамахнуўся, патрэбен новы Акела. І гэта ўжо тады бражэнне ўнутры уласных выканаўцаў. І гэта небяспечна для Лукашэнкі. Але што такое рэферэндум? Лукашенко і яго атачэнне могуць сказаць, што окей, мы казалі пра рэферэндум, мы правялі, мы пераможцы, но цяпер можна гуляць у некую там ці то лібералізацыю, ці нейкі размов. З другого боку, для еўрапейскіх, напрыклад, палітыкаў гэта таксама рэферэндум, гэта новае вводнае. Гэта азначае, што умовы змяніліся. Окей, умовы змяніліся, з'яўляецца новы баланс сілаў унутры Беларусі, значыць, можна пагаварыць. Цудоўны прыклад такого падыхода гэта падзея ў Венесуэле, дзе фактычна нічога не змянілася, дзе правялі, напрыклад, мясцовыя выбары, на якіх апазіцыя з трэскам праіграла. Але еўрапейскія палітыкі сказалі, ну, Венесуэла робіць крок у бок, скажем так, дэмакраты, давайте працягнем руку дапамогі. Цудоўны прыклад гэта Судан, дзе пасля чаргового вайскового пераворота выкінулі, назовем так, грамадскіх актывістаў, якія былі удзельнікамі кааліцыйнага ўраду, пасля ўзялі толькі аднаго, но еўрапейскія палітыкі сказалі тое ж самае, што Судан зрабіў крок у бок дэмакраты, давайте будзем працягваць супрацоўнічаць і развіваць праграму падтрымкі. І такое ж самае магчымасць Беларусі. Беларусь не лепшая за Венесуэлу, не лепшая за Судан. Таму для іх гэта таксама магчымасць пачаць размову. Калі размова пачнецца, натуральна патрэбны будуць нейкія сігналы, нейкія крокі, нейкія фізічныя дзеянні. Гэта азначае, што, напрыклад, адпусціць парачку палітзняволеных, магчыма, дзесьці зменшыць ціск, пачаць наступныя працэсы, таму што я нагадаю, што наступным працэсам вельмі цікавым Беларусі, які будзе, можа быць выкарыстаны як момант для быццам бы дыялогу пра будучыню, гэта абмеркаванне новага выбарчага кодекса, які мусіць быць. І для гэтага мусіць рыхтавацца, дарэчы, тыя ж самыя апаненты, яны мусяць мець свой праект, або хаця б за што яны выступаюць. І, адпаведна, на кожным з гэтых этапаў магчымы пачатак гандлю, альбо расійску торга, дзе традыцыйна афіцыйны Мінск будзе выстаўляць у якасці аб'екту торга, но сярод іншага і
тых самых палітзняволеных. Таму гэта магчымасць, гэта просто адсечкі, і такіх будзе некалькі, таму што першае гэта, умоўна кажучы, вынікі рэферэндума, другая гэта размовы пра новы выбарчы кодекс, трэцяя падрыхтоўка там да наступных выбараў або скліканне таго ж самого беларускага народнага сходу, магчыма раней, каб сфармаваць выбарчую камісію, ну і так далей і таму падобна. Таму такіх магчымасцяў будзе некалькі да 24 года. Але гэта не азначае аўтаматычна, што працэсы пэўныя пачнуцца. Давайте, может быть, да украинского накірунку. Я читаю у телеграме российского политолога и даўняга ворага Лукашенко Андрея Суздальцева з'явілася такая новая гульня, так бы мовіць, якую ён гуляе. Ён кожны дзень адлічвае, колькі прайшло дзёнаў з моманту невыкананага абяцання Лукашэнкі паехаць у Крым. І заўсёды так, вот пайшоў 30-й дзень абяцання Лукашэнкі, а ён так і не паехаў. Так вось, на ваш погляд, ці паедзе ўсё ж таки Лукашенко ў Крым, ці трэба яму і да чаго гэта прывядзе у сітуацыі з Киевом? Бліжэйшым часам, я думаю, што не. Таму што станам на сёння у адносінах між афіцыйным Кіевам і афіцыйным Мінскам вельмі цікавая такі баланс намеціўся. Гэта азначае, што бакі знаходзяцца у глыбокай палітычнай канфрантацыі, абменьваюцца рэзкімі заявамі, але паралельна з гэтым, як беларускі кіраўніцтва, так і украінскае, разумеюць вельмі важнасць эканамічнага супрацоўніцтва, таму што для Украіны гэта магчымасць манеўравання падчас расійскага эканамічнага ціску, фактычна вайсковага. Для Беларусі гэта тое ж самае. І паколькі ёсць аб'ёмы гандлю, тым ліку крытычна важнымі для абедзвюх дзяржаваў таварнымі групамі, то гэта будуць спрабаваць захаваць. Для Расійскай Федэрацыі ўкрай важна зрабіць умовы, пры якіх далейшае развіццё супрацоўніцтва будзе немагчыма. Гэта такія умовы можна зрабіць, або такія вынікі рэзка пагаршэння адносінаў могуць спрычыніць якраз такі крокі афіцыйнага Мінску альбо на крымскім накірунку, альбо на Донбасскім. І калі паглядзець дзейнасць расійскіх медыя, расійскіх палітычных элітаў, то яны актыўна штурхаюць Лукашэнку, спрабуюць яго злавіць за слова, за нейкія дзеянні на якраз такі украінскі накірунак. Я хочу нагадаць, амаль год таму гэта сустрэча Лукашенко і Путіна, калі падчас прэс-канферэнцыі, не прэс-канферэнцыі, калі падчас протакольнага абмена вітаннямі расійскі журналіст раптам задаў пытанне Лукашенко по Донбасу. Я хочу нагадаць пытанне по Белаве і палётах у Крым у Сочи увесну 21 года. Пасля та ж сама фраза Лукашенко, што прыйшла, то палецеў у Крым, мяне не запрасіў. На мою думку, ключовым было, што мяне не запрасіў, а нікуды палецеў. Лукашенко злавілі за словы пра Крым. Ну і далей пачалі гэта раскручваць, але у афіцыйнага Мінску своечасова спрацаваў стоп-кран, таму што нават на урачыстасці па Богдановичу там адправілі фактычна фрыкаў, якіх не шкада, калі не патрапяць пад санкцыі. А калі будзе афіцыйны візіт дастаткова высокага ўзроўню, то украінскія санкцыі вымушаны будуць быць уведзеныя, таму што іначе гэта ўжо пытанне самапавагі дзяржавы да сябе, у дадзеным выпадку Украіны. Ці ўсё ж таки пойдзе Зеленскі на сустрэчу з Ціхановскай? Ці трэба гэта? Як і Кіеву, так і ў прынцыпе той же самай Ціхановскай. І што яна ад гэтага выйграе? Пытанне, што для атачэння Ціхановскай гэта, як бы сказаць, чарговая бусінка на каралях, са сцяжкамі, што мы сустрэліся з тым, а для Зеленскага гэта пытанне, навошта яму гэта трэба? І зноў-такі, гэта рызык пагаршэння адносінаў з Мінскам, гэта рызык неадэкватных крокаў з боку афіцыйнага Мінска. Навошта тратаваць? Раз. Другое, які практычны вынік для Зеленскага станам на сёння гэта прынесе? Трэцяе, на каго ставіць групы уплыву, таму што зараз на украінскае палітычнае поле спрабуюць увайсці як Лукашенко, яго атачэнне спрабуюць гуляць якраз такі в украінскую палітыку, чаго не было раней, так і атачэнне Ціхановскай, Латушка і іншых. Але адны ставяць на ОПЗЖ, на Медведчука, і
аскепкі ад слугі народа тых хто адкалоўся, што для Зеленскага з'яўляецца зараз у час палітычнага крызісу войны супраць усіх з'яўляецца супертоксичным. Другие ставят на тащение Петра Алексеевича Порошенко, депутатскую группу за демократичную Беларусь на чоле с паном Гончаренко. Не менш токсичная группа для Зеленского. Ну окей, и в таким выпадку, а навошта Зеленскому у дадзенай ситуации порушать этот статус-кво. Натурально, что его будут подштурховывать, им будут сказать, что сустрэнься, але я думаю, что он сустракаться не будет. С пункту не просто логики. Сенсу нема. Ну да, я зараз знайду. Так, два пытання ад аднаго нашага гледача, абодва дастаткова цікавыя. У першым ён пытаецца пра тое, як далёка можа зайсці Путін у працэсе інтэграцыі з Беларусю. І другое пытанне: як Тышкевич бачыць, якім чынам можна дасягнуць змены рэжыма, калі ён адмаўляе сілавы пераварот? Ну, пачнем з першага. Як далёка Путін гатовы зайсці? Расійская Федэрацыя і расійскія эліты, яны гуляюць у доўгую. Станам на сёння, ну, я бы раіў звяртаць увагу, я разумею, што гаворка пра сацыялогію ў беларускіх умовах, яна досыць дзіўная, але калі рознасць заангажаванасць сацыялагічнай групы, якія заангажаваны на розныя бакі супрацьстаяння, даюць прыкладна аднолькавыя лічбы, ну, прынамсі, на гэтай лічбы трэба звярнуць увагу. Пра што я кажу? Чатам Хаус, які праз пана Стапеню заангажаваны ў атачэнні Святланы Ціхановскай, афіцыйная беларуская сацыялогія, якая заангажавана, ну, само сабой, у лічбы карысныя Александра Лукашенко, і в цілому, што ёсць, ну, фактычна, структура, якая абслугоўвае Крым. І калі размова ідзе пра замеры стаўлення беларусаў да інтэграцыі з Расійскай Федэрацыяй, это палітычнай глыбокай, то усе тры групы даследавання, тому што там не адно даследаванне, даюць прыблізна аднолькавыя лічбы, што больш за 60% насельніцтва Беларусі яны не жадаюць палітычнага збліжэння з Расійскай Федэрацыяй. Больш гандлю, калі ласка, там няма межаў, калі ласка, размова пра інтэграцыю, ну, без праблем. А вось палітычна ў адну дзяржаву, або там з наднацыянальнымі моцнымі органамі даруйце, калі ласка, але без нас. І пры такой сацыялогіі немагчыма паглынанне, аншлюз, анексія, як заўгодна можна называць. З іншага боку, колькасць прыхільнікаў менавіта рускага міра і такое яднанне з Расійскай Федэрацыяй напад. Яна яшчэ дастаткова істотная, але напад. І для Расійскай Федэрацыі ўкрай важна, па-перша, захаваць вось гэты ўзровень, назовем так, рэзка прарасійскі настрой, пажадана іх пашырыць. І трэцяе для Расійскай Федэрацыі важна, гэта выхад на эліты, фактычна стварыць на расійскім накірунку беларускай палітыкі альтэрнатыву Лукашэнкі. Не для того, каб змяніць, каб можна было, ну, прымаць рашэнні і ў тым ліку больш ціснуць на самога Лукашэнку. І таму станам на сёння Расія спрабуе ўвайсці ў эканоміку. Станам на сёння паглядзіце, калі ласка, аб'ёмы гуманітарных праграм, якія Расія разгарнула ў Беларусі. Гэта ідзецца не толькі пра сродкі масавай інфармацыі. Маленькі прыклад, гэта колькі, раю просто паглядзець, колькі беларускіх студэнтаў па лініі пастабідальных праграмах ад Россотрудничества паступіць у расійскі выдал на бюджэт. Год таму Путін агучыў лічбу 65 тысяч новых бюджэтных месцаў, якія будуць фактычна падзелены між беларусамі і украінцамі. А гэта людзі, калі яны адвучацца, вернуцца, значна частка з іх будзе лаяльна якраз такі расійскім наратывам. Вот вы узгадывали Суздальцева, ну, даруйце, калі ласка, чалавек пажыў у Беларусі. Можна назваць і 6 десятых прозвішчаў, частку з якіх сёння называюць чамусьці беларускімі палітычнымі экспертамі або беларускімі палітыкамі. Хаця людзі працавалі, ну, тым ліку у інстытуце інтэграцыі пры міністэрстве, пры расійскім мэрце. Ну, гэта смешна, але як бы там не было. І такія варункі, яны... Расія будзе іх ствараць, Расія трэцяе, у дакладней чацвёртае, гэта крэдытная лавушка. Расія будзе актыўна ісці на рэфінансаванне знешняга доўгу, тое, што яна робіць зараз, таму што ў нармальных умовах выплаты Расіі на расцягнуты роўным слоем, ну, роўнай колькасцю амаль што па досыць доўгім часе, а калі паглядзець умовы рэфінансавання даўгу, на які Расія ідзе з 2020 году, то цены сыходзяцца на вельмі цікавых датах. Пікі выплат пачынаюцца з 24 па 26 год. І другая частка, што
па некаторых з дамоваў пратэрмінаванне выплат яно можа спрычыніць выстаўленне ўсяго цела доўга да тэрміновай аплаты. І Расія фактычна рыхтуецца, што нават пры ўмове змены Лукашенка на кагосьці інша, на умоўну Ціхановскую, умоўна Галатушка, каго заўгодна. Будзе 2-3 гады, калі Рэспубліка Беларусь як дзяржава вымушана будзе плаціць багата і адначасова аднаму толькі крэдытуру Расійскай Федэрацыі. Тут пытанне не ў суме знешняга доўгу, ён пакуль яшчэ у прымальных межах, а пытанне ў тым, што ты мусіш адначасова аднаму сплачваць. І тады Расія, яна ўжо неаднаразова такое рабіла, она паставіць умовы або рэфінансавання, або крэдытныя палёгкі, завяжа іх на палітычныя саступкі, калі ласка, варыянт. Таму гэта працэс больш у доўгую, але адназначна, каб Беларусь заставалася ў сферы дамінуючага ўплыву Расійскай Федэрацыі. Гэта што да першага пытання. Што да другога, калі казаць пра радыкалізацыю, любыя метады, яны магчымыя пры... ёсць апроч метада, што рабіць, ёсць калі рабіць і як рабіць. Умоўна кажучы, радыкалізацыі і наяўнасць суб'екта з другога боку, таго, хто казаў бы, што я улада у жніўні 2020 года, гэта перавернула бы сітуацыю. У верасні ўжо 50/50, у кастрычніку дакладна не. Сёння дакладна не. Іншае пытанне, што радыкалізацыя на магчыма, калі у цябе шырокая база падтрымкі. Радыкалізацыя на магчыма, калі розныя групы могуць альбо стаць у баку, у тым ліку сілавікоў, сказаць, што окей, мы зараз зброю-то не будзем расчыхляць вельмі хутка, альбо будзем марудненька гэта рабіць. Хтось из чиновника скажет, а давай-ка я просаботую, давай я рашэнне выканаю там со спазненнем на дзень-два. Але дзеля гэтага патрэбна, вяртаемся да пачатку размовы, патрэбны пэўныя тэзы, патрэбна, каб кожная група бачыла, за што яна будзе выступаць. Зразумела. Но, на жаль, мне показваюць, што трэба нам завяршаць наш эфір. Ігор, коротко, на ваш погляд, ці магчыма ўсё ж таки нейкая там эскалацыя расійска-украінскага канфлікта, гарачыя, можа быць, баявыя дзеянні, ці увязне ў іх Беларусь, ну і ввогуле, калі мы кажам тут, што вот беларускі рэжым там колькі там дноў прабіў у 21 годзе, якое можа быць гэта дно, ну у чым можа выражацца, скажем так, у 22 годзе? Калі казаць пра эскалацыю, верагоднасць абмежаванай эскалацыі на Донбасе або на ўзбярэжжы Азоўскага моря, она ёсць, она застаецца, она не знікала з 15 году. Магчыма, верагоднасць вялікай вайны, я вельмі сумнеюся, зважаючы на то, што Расія хоча менавіта дабіцца дагаварніка са Злучанымі Штатамі Амерыкі ў першую чаргу, каб Украіна таксама была у тым ліку ў расійскай сферы ўплыву, каб гэта было зафіксавана няхай ценевымі дамоўленасцямі. І Расія хоча змусіць афіцыйны Кіеў да прямых кантактаў, прямых або дамоваў, або прямых механізмаў камунікацыі з сепаратыстамі, з баевікамі на Донбасе. Гэта дазволіць ёй выйсці за межы. Пры гэтым яна будзе пагражаць сілай, эскалацыяй, чым заўгодна. Калі казаць пра дно Беларусі, ну, ізноў-такі пачатак нашай размовы, гэта выбар. Або ты думаеш, што рабіць далей, або ты далей цэментуеш сістэма, якая ўжо не будзе працаваць. І вот для афіцыйнага Менску гэты выбар 22 год. І адсутнасць ідэю, што рабіць далей, і спроба цэментаваць тое, што апрыоры ўжо мёртвае, гэта будзе якраз такі дно, таму што все іншыя знешнія праявы, гэта будзе проста вытворныя, паходныя ад таго, што ад хібнага выбару, які быў зроблены ад пачатку. Дзякуй вялікі. Ну што ж, вось такі аналіз і прагноз ад Ігора Тышкевіча. З вами быў Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Думайце сваёй галавой. Задавайце пытанні. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Зміцер.